Ну что, еще раз добрый день, шановное господарство. И мы начинаем с вами сегодня наш черговый цикл, який буде, ну, я так думаю, на протягу, ну, може, 5-6 сустрэч, тому что мы будем с вами казаць аб дзяржаўных утварэннях, якія былі на беларускіх землях. І вось пачнём мы з самага першага дзяржаўнага ўтварэння на нашых землях. Гэта полацкае княства. І так, першыя беларускія дзяржаўныя ўтварэнні з'яўляюцца ў нас у 9 стагоддзі. І я думаю, што шмат хто з вас памятае, што калі вучыліся ў школе, да, то існавала у тым ліку такая варажская тэорыя, да, ці нарманская тэорыя. Дзякую, ну, у чым быў сэнс гэтай тэорыі, што дзяржаўнасць на тэрыторыі ўсходніх славян, славянскіх плямёнаў узнікла дзякуючы варагам. У 862 годзе адбылося легендарнае прызнанне варагаў на Русь. У Новгарад прыйшоў Рурык, прабачце, а у Полацк прыйшоў Рагвалод. Так вось, гэта легендарнае прызванне Рурыка. Калі з'явілася гэтая нарманская варажская тэорыя? Гэтая тэорыя ўзнікае ў 18 стагоддзі ў Санкт-Петербурзе. Гэтымі стваральнікамі гэтай тэорыі былі нямецкія навукоўцы Міллер і Шлёцер. Іх запрасіў у Петербург Пётр I, і вось яны сфармулявалі першую гэтую нарманскую ці варажскую тэорыю. Зноў жа паўтаруся, згодна з якой дзяржаўнасць ва ўсходніх славян паўстала дзякуючы варагам. Да? Ці ўсе пагадзіліся з гэтай тэорыяй? Далёка не ўсе. Тым чалавекам таким знакамітым, хто не пагадзіўся з гэтай тэорыяй, быў Михайло Ломоносов. Ён выказаў такую думку, з якой мы можам з вами полностью, так скажем, пагадзіцца, што варагі былі прызваныя на рускія княствы у Новгарад, Рурык, Рагвалод, Полацк для таго, каб узначальваць дружыны. Таму што калі мы кажам з вами о 9 стагоддзі, то гэта княжацка-вечавы лад. Веча – гэта сход дарослых мужчын, які запрашаў, выганяў князя, які абвяшчаў мір ці пачынаў вайну, зацвярджаў гандлёвыя дагаворы, а абавязак князя ён быў у абароне княства, кіраванне дружынай і зборай дані. І калі вось мець на ўвазе гэтыя функцыі размежаваныя веча і князя, то абсалютна лагічна, што для абароны княства, а гэта быў перыяд, пачнецца хутка феадальнай раздробленасці, калі галоўная каштоўнасць – гэта зямля, за гэтую землю ваявалі, далучалі, таму што зямля была важна не толькі проста сама па сабе, а з насельніцтвам, якое там жыло, таму што гэтае насельніцтва павінна было сплочваць даніну. І князь, якога выбіралі, ён абяцаў і павінен быў перш за ўсё абараняць і пашыраць межы княства. Калі ён гэта не рабіў, то яго выганялі. То есть паказвалі яму на шлях, казалі яму скацерцю дарога, да? Ну, зноў жа паўтаруся, мы з вами кажам аб сярэднявеччы. Вось такія былі законы ў сярэднявеччы. І калі паглядзець з гэтай кропкі гледжання, то прызванне варагаў на Русь – гэта прызванне кіраўнікоў дружыны. Але, тым не менш, гэтая тэорыя у такіх розных варыяцыях жыве да сённяшняга часу. Зноў жа паўтаруся, што першы, хто выступіў супраць гэтага, гэта быў Ломоносов. І які выказаў думку, і потым гэта пацвердзілі і іншыя навукоўцы, і нам з вами зразумела, нават не навукоўцам, што калі няма ўнутраных фактараў, якія спрыялі таму, што ўзнікаюць дзяржавы, а гэта раннефеадальныя дзяржавы, то гэтай дзяржавы проста б не было. І ніякія варагі у гэтым плане бы і не дапамаглі. Ну, вось, тым не менш, 862 год – гэта год, так скажем, прызвання варагаў.
прызванне варагаў. І вось мы бачым з вами тут выяву веча, гэта наўгародская веча. Прынамсі, трэба сказаць, што будзе потым нават існаваць такая Навгародская рэспубліка, якая будзе вызначацца тым, што там велізарную ролю будуць адыгрываць вечы і купцы Новгарада, таму што яны войдуць у міжнародны гандлёвы саюз Ганза. Гэта быў такі даволі значны саюз. І, канешне, яны мелі велізарны ўплыў на тое, што адбываецца ў самім горадзе, і вось на то, каго прызываць, а каго не прызываць князем. Зноў жа, ад князя патрабаваліся вельмі добрыя ваенныя здольнасці, якія б дазволілі не толькі абараніць, але і пашырыць княства. Якое ж было першае дзяржаўнае ўтварэнне на беларускіх землях? Першым дзяржаўным утварэннем на беларускіх землях лічыцца полацкая зямля ці полацкае княства. Гэта княства, якое паўстала на землях крывічаў. І вось я хачу, каб вы звярнулі ўвагу на вось гэтую карту Еўропы. І вось гэтым блакітненькім такім колерам вызначана тэрыторыя полацкага княства. Як вы бачыце, вось па заходняй дзвіне полацкае княства ў перыяд свайго росквіту яна мела выхад да Балтыйскага мора. І 862 год гэта першае прыгадванне Полацка, і Полацк у нас лічыцца самым старажытным горадам на Беларусі. Чаму мы лічым полацкую землю ці полацкае княства першай дзяржавай на нашых землях? Ну, па-першае, тут існавала самастойная княжская дынастыя Рахвалодавічаў. Па-другое, гэтая дынастыя праводзіла самастойную палітыку, незалежную палітыку. І часам гэта было вельмі для яе небяспечна. Мы сёння пра гэта таксама будзем з вами размаўляць. І у сярэдзіне 11 стагоддзя Усяслаў Чарадзей пабудуе у полацкім княстве Сафійскі сабор. Гэта будзе трэці Сафійскі сабор на ўсходнеславянскіх землях. У тыя часы Сафійскі сабор гэта сімвал незалежнасці. Першы сабор будзе пабудаваны ў Кіеве, другі будзе пабудаваны ў Новгарадзе, а трэці Сафійскі сабор будзе пабудаваны ў Полацку. Зноў жа паўтаруся, наяўнасць пабудова такіх сабораў на землях славян усходніх гэта сведчанне таго, што існавала такія тры самастойныя княствы у адзін і той жа перыяд. Так вось на думку Віктора Сташанюка выглядаў Полацк у 12-13 стагоддзі. Гэта ўжо часы Ефрасіні Полацкай, але на што хачу звярнуць вашу ўвагу, што Полацк, як і любы іншы горад таго часу буйны, ён складаўся з трох частак. Гэта дзяцінец, пасад і торг. Дзядзінец – гэта ўмацаваная частка горада, вось мы яе тут бачым, яна аточана вежачкамі. І вось гэта ўязная брама, ці вось пасад. Пасад – гэта не ўмацаваная частка горада, дзе жылі рамеснікі і гандляры, таму што ў дзядзінцы жыла княжская дружына, і дзядзінец гэта быў тым месцам, куды жыхары пасада беглі, калі на горад нападалі, і ратаваліся за гэтымі сценамі. Гэта была важная частка, вось дзядзінец, гэта была вельмі важная частка горада таго часу, таму што толькі сцены ў большасці сваёй маглі выратаваць насельніцтва, вось калі на горад нападаў вораг. І торг. Торг – гэта трэцяя частка горада, яна, як правіла, размяшчалася каля берага ракі. Таму што гарады, калі мы з вами паглядзім, гарады ўсходніх славян вельмі часта ўзнікаюць на ўзбярэжжы рэк. Гэта звязана з лагістыкай, для таго, каб можна было, скажам, прыплыць і весці сваю справу.
У 12 стагоддзі жыхары полацкага княства у нас ужо былі пісьменнымі, і вось вы бачыце тут частку Евангелія 12 стагоддзя. Рукапісныя кнігі, я вам прыгадаю, пішуцца на пергаменце, вельмі дарагія кнігі. Яны былі такія хэндмэй, да, ручная праца, перапісвалі кнігі ў асноўным мужчыны. Першая жанчына, якая ў нас будзе перапісваць кнігі на Беларусі, гэта Ефрасіня Полацкая, якая перапісвала кнігі, і гэтыя кнігі прадаваліся, а грошы шлі на благачыннасць. І першую літарку абзаца ці раздзела ў такіх кнігах азначаюць прыгожымі літаркамі. Вось мы іх бачым, яны тут чырвонага колеру, гэта літаркі ініцыялы, яны называюцца, да? Ці можна яшчэ сустрэць такую назву буквіца. Вось гэта такая упрыгожаная літарчка. У Полацку быў цэлы квартал ювеліраў. Можаце сабе ўяўляць? Цэлы квартал. Гэта было вынайдзена абсалютна недаўна. Вось археолагі зрабілі сенсацыйнае адкрыццё, таму што ў Полацку быў знойдзен цэлы квартал ювеліраў. Ювеліры былі настолькі карысныя, каштоўныя, і дзяржава, так скажам, трымалася за іх усімі сіламі. Напрыклад, ювелірам было забаронена выязджаць за межы Полацка. Таму што ювеліры, яны маглі займацца не толькі вось вырабамі ювелірнымі, але і рабіць манеты і грыўны выліваць, да? І звярніце, калі ласка, увагу на гэты залаты персцёнак з Полацка 11 стагоддзя, які цудоўны дызайн. Я бы вам ось так, так скажем, раю звярнуць увагу. Гэта не дутае золата. Памятаеце, былі такія часы, калі дутае золата, гэта значыць, што там унутры нічога няма. Не, гэта сапраўднае такія паўнавартаснае такое золата, і вельмі такога простага, арыгінальнага дызайну. 11 стагоддзя, ну, я думаю, што барышні 21 стагоддзя яны б таксама ацанілі б гэты дызайн. Ну, шчыра кажучы, я бы сама з задавальненнем насіла такі персцёначак, да, вось, які мы з вамі тут бачым. Цікава, што ў Полацку было знойдзена залатое скроневае кольца 12 стагоддзя. Скроні па-руску віскі, і скроневыя кольцы гэта значыць вісочныя кольцы. І гэта сведчанне таго, што Полацк у той час меў стасункі з землямі Дрыгавічаў. Гэта Тураў. Таму што вось тое кольцо, якое мы з вами бачым, гэта скроневыя кольца Дрыгавічаў, вось такімі 3 шарыкамі. Ну, зразумела, што насіла гэтае скроневае кольцо, гэта такая была павязка на лоб, і з 2 бакоў, вось на скронях, каля віскоў былі вось такія упрыгожванні. Насіла, канешне, заможняя барышня, таму што, уявіце сабе, гэта золата. Але гэта яшчэ і сведчанне таго, што Полацк меў стасункі з Туравам. Полацк гэта поўнач Беларусі, гэта заходняя дзвіна, Тураў гэта Прыпяць, гэта поўдзень Беларусі. Ну і тым не менш гэтыя стасункі былі. І знойдзена было адно гэтае скроневае кольцо. Наогул, ведаеце, калі археолагі капаюць якое-небудзь паселішча, то вялікае шчасце для археолагаў, калі яны знаходзяць сметніцу. Нам можа паказацца, што гэта як-то... А на самой справе менавіта сметніцы ў большасці сваёй могуць даць велізарную колькасць артефактаў. Таму што людзі, і мы з вами на сметніцу выкідываем тое, што нам ужо не патрэбна. Ну, там, чаравікі, якіх мы ўжо не носім, посуд, які, напрыклад, там разбіўся, пабіўся, адвалілася ручка, там якаясьці вопратка, да? А гэта праз 300-400 гадоў там велізарныя знаходкі для археолагаў. Вось мы з вами які-небудзь кубачак выкінулі, вось, а праз 300 гадоў гэты кубачак знойдзе археолог, і наш з вами кубачак можа стаяць у музеі.
і экспанироваться, вось як, напрыклад, гэтае залатое скроневае кольца з племені Дрыгавічаў, якое было знойдзена у Полацку 12 стагоддзя. Калі мы з вами прыгадваем Полацк, прыгадваем Рагвалода, гэта першая князь, які мы з вами ведаем, дынастыя Рагвалодавічаў, ведаем, што у яго была жонка ў Рагвалода, былі сыны, на вялікі жаль, мы не ведаем, як іх звалі, але як звалі дачку Рагвалода, я думаю, чулі усе, ці ведаюць шмат хто. Таму што дачку Рагвалода звалі Рагнеда. І калі мы з вами чуем слова Рагнеда, мы прыгадваем вось гэты распавед аб жыцці Рагнеды, аб, скажем, Уладзіміры, які пасватаўся да яе, і ўсёй гэтай гісторыі, якая развівалася далей. І хочу звярнуць вашу ўвагу, што у нас ёсць радзівілаўскі летапіс, які ўключае 617 мініяцюр па гісторыі Беларусі. І вось мы сёння будзем разглядаць гісторыю, у тым ліку і абапіраючыся на гэтыя радзівілаўскія мініяцюры. Мініяцюра – гэта невялікі малюначак у рукапіснай кнізе. Толькі ў рукапіснай кнізе ёсць мініяцюры. Так вось, што мы бачым з вами на гэтай мініяцюры радзівілаўскага летапісу? Мы бачым, што да Рагвалода прыехалі сваты. Гэта быў дзядзька Уладзіміра, Дабрыня, які прыехаў сватацца да Рагнеды. І вось крышачку далей, вось гэта ўжо, скажем, гутарка Рагнеды з бацькам, дзе бацька кажа, што пасватаўся да цябе Уладзімір, і Рагнеда яму адмовіла. Рагнеда сказала бацьке: не хочу разбыть у сына рабынічы. Адказ, да, чаму сын рабынічы, чаму што? Я вам хочу крышачку прыгадаць. Была ў гісторыі кіеўскага княства княгіня Вольга. Яна была жонкай князя Ігара. Князь Ігар, ён пайшоў за данінай да драўлян, і драўляне яго забілі. Што ж такое здарылася? Справа ў тым, што ў тыя часы не існавала яшчэ рукапісных законаў, і законы былі вусныя. Гэта называецца традыцыйнае права. І князь меў права ісці за данінай толькі 2 разы на год. І князь Ігар, ён задумаў паход, і яму неабходна было грошы, сродкі на гэты паход, і ён пайшоў за данінай на драўлян 3 раз. І па тагачаснаму звычаю, які існаваў, драўляне яго забілі. Сыну Святаславу было яшчэ мала гадоў, там па розным, ад 6 да 8 гадоў, но ўсё роўна ён такі быў невялікі хлопчык. Вось, і што робіць потым князь драўлян? Князь драўлян сватаецца да княгіні Вольгі. Што робіць Вольга? Вольга, ён прыязджае ў Кіеў да яе, Вольга загадала наладзіць пір, адначасова загадала выкапаць велізарную яму, куды кінулі потым драўлянскага князя з дружынай, ладдзю на іх там кінулі, на якіх яны прыплылі ў Кіеў. І потым пачаўся вось гэты перыяд помсты княгіні Вольгі драўлянам. Я думаю, вы ведаеце гісторыю, нават была такая рэклама «Плаціць налогі заложена в самой чалавеческай прыродзе». Гэта звязана з тым, што княгіня Вольга загадала прывезці птушак з драўлянскіх паселішчаў. Потым гэтым птушкам прывязалі да лап труд з смалой, які падпалілі, і адпусцілі гэтых птушак. І птушкі вярнуліся ў розныя родныя гнёзды, дахі былі саламяныя, і дамы згарэлі.
Потым княгіня Вольга пасадзіла свайго малалетняга сына на коня, дала ему ў рукі дзіду это кап'ё, і трэба было, каб Святаслав ён распачаў гэты паход помсты за забойства бацькі. Кінуў дзіду Святаслав, недалёка кінуў, ну, малы яшчэ, дзіцё зусім, параніўся нават, але тым не менш такі старт, калі магу быць, дадзены быў, і Вольга, яна дастаткова жорстка адпомсціла драўлянам. У драўлянскага князя быў сын і дачка. Сын Дабрыня і дачка Малуша, вось мы, так скажем, бачым, да? Ось. І што робіць Вольга з гэтымі дзецьмі? Вольга бярэ іх у свой дом у Кіеве, і выхоўваюцца яны побач з сынам Святаславам. Дабрыня становіцца сябрам князя Святаслава, ну а Малуша, яна рабыніча, як яна праходзіць у дакументах, але яна жыве у пакоях у той частцы, дзе жыве княгіня Вольга, расце, Вольга клапаціцца аб ёй і робіць яе ключніцай. Ну і вось ведаеце, як у серыялах ідзе час. Ідзе час, і гэта прывяло да таго, што Святаслав падрос, і Вольга вырашае уладкаваць лёс свайго адзінага сына, і яна пачынае шукаць яму жонку. Княгіня Вольга, яна была ўжо хрысціянкай, і адзіная, так скажем, больш-менш прыстойная, на яе думку, кандыдатура для яе сына – гэта дачка візантыйскага імператара. І княгіня Вольга дачакаецца, пакуль Днепр стане льдом, сядзе на павозку, і пакуль гэта будзе магчыма, яна будзе ехаць па льду, потым перасядзе, канешне, на карабль, паплыве у Канстанцінопаль, пакуль прыплыве, пакуль там размовы, пакуль адпачне, пакуль там прыёмы, пакуль яна там вернецца з гэтай барышні назад, ну, прыкладна каля года ўжо прайшло. І калі княгіня Вольга прыязджае ўжо з будучай невесткай у Кіеў, яе сустракае сын, а потым у гэтым княжскім цереме яна бачыць Малушу і разумее, што яна хутка стане бабкай, што Малуша цяжарная ад яе сына. Ой, ведаеце, ёсць нават такі роман «Святаслав» называецца, можа, з вас хто-небудзь чытаў, там романтычна ўсё гэта апісана. Ну і з другога боку, гэта адзін з першых прыкладаў, што далёка не ўсе мужчыны, нават калі яны князі ці спадчыннікі, якія потым стануць князямі, да, яны выбіраюць барацьбу за каханне, я бы так сказала. Ну і з іншага боку, уявіце сабе сітуацыю, княгіня Вольга прыехала з візантыйскай прынцэсай. Ці можна яе адправіць назад? Ну, я думаю, што не. Нельга яе адправіць назад. Ну, гэта не проста скандал, гэта проста немагчыма. Всё, гэта такі закончаны сказ. І Святаслав пасля размовы з маці пагаджаецца на шлюб з візантыйскай прынцэсай. І гэты шлюб адбываецца. А што ж Малуша? Малуша нараджае сына, і гэты сын быў адабраны ў маці, і яго назвалі Владзімір, і яго выхоўвала бабка. Маці больш ніколі сына не бачыла. То есть Малуша, яна не ўдзельнічала ў выхаванні сына. У выхаванні сына Владзіміра ўдзельнічаў дзядзька Дабрыня, таму што Дабрыня застаўся побач з Святаславам, і побач з Владзімірам, і ён удзельнічаў у выхаванні, такім чынам з'яўляючыся дзядзькай. Потым гэтая візантыйская прынцэса народзіць сыноў Святаславу, і адзін з гэтых сыноў будзе Ярапол. І
вось склалася такая сітуацыя, да, ці сябравалі паміж сабой браты Владзімір і Яраполк? Не сябравалі. Не склалася ў іх такіх цёплых адносін, каб можна было спакойна, напрыклад, падзяліць увагу. Вось уладу потым, да, Уладзімір атрымаў ад бабкі добрае выхаванне. Наколькі мог да сваёй смерці удзельнічаў у выхаванні сына бацька. Ну, князь Святаслаў памрэ падчас паходу там на дніпровскіх парогах. І вось пасля таго, як ён памрэ, гэтыя сыны былі адпраўлены ў розныя месцы. У Кіеве застаўся, так скажем, законна народжаны сын Яраполк, а Уладзіміра, як незаконна народжанага сына князя Святаслава, адправілі на княжэнне ў Новгарад. Памятаеце, я вам казала, што Новгарадскае княства гэта было княства вельмі такое бунтарская, і там трэба было вельмі сур'ёзна дамаўляцца з мясцовым баярствам і купецтвам. Гэта была не лайтовая сітуацыя, што ты можаш там ісці і правіць. І з іншага боку, у Яраполка не была такая моцная пазіцыя ў Кіеве. Гэта значыць, што і Новгараду, і Кіеву неабходны быў саюзнік вось у гэтай між сваёй барацьбе. І хто мог стаць гэтым саюзнікам? У тыя часы гэтым саюзнікам магло стаць толькі полацкае княства. Больш ніякае. І менавіта таму і Уладзімір, і Яраполк адправілі сваіх сватоў да Рагнеды. Таму што Рагнеда, канешне, была не адзінай дзяўчынкай на выданні на гэтых землях. Я вам прыгадаю, што ў прынцыпе у 14-16 гадоў можна было ўжо сасватаць. А дзяўчынка, асабліва княжская дзяўчынка, дачка, калі яна была не сасватана да 16 гадоў, то яна лічылася ўжо старой дзевай. Усё гэта было, так скажем, раней. Але вось калі, бачыце, вось калі аб'яднаць Новгарад, Полацк і Кіеў такімі вось лініямі, то ў нас атрымоўваецца такі трохкутнічак, у якой вельмі важная пазіцыя Полацка і Рагвалода. Калі Полацк падтрымае Новгарад, то цяжка Кіеву. Калі Полацк падтрымае Кіеў, цяжка Новгараду. І вось тут Рагнеда, яна адмаўляе Уладзіміру. Не хочу разбуці сына рабынічы. Яна прамым тэкстам кажа бацьку і кажа Дабрыня, гэта дзядзька Владзіміра, што яна не хоча стаць жонкай незаконна народжанага нават княжскага сына. Чаму разбуці? Таму што калі выходзілі замуж у тыя часы, у час вось гэтай цырымоніі уваходзіла, што жонка здымае боты з ног мужа. Такім чынам яна признае такую уладу над сабой. То есть не так скажем, перстёначка такая вось вельмі цікавая традыцыя. Ну і пачуўшы такое, Дабрыня, ён адправіўся ў Новгарад для таго, каб перадаць словы Рагнеды Уладзіміру. Ну, а Яраполк узрадаваўся, таму што ён атрымаў так на сваю прапанову. Але, як пакажа гісторыя, узрадаваўся ён даволі рана. Таму што Уладзімір, пачуўшы ад Дабрыні такі адпавед Рагнеды, які быў пераданы праз Рагвалода, якая яго была рэакцыя? Ведаеце, мы ўжо з вамі казалі, але я вам крышку прыгадаю, што калі мы кажам пра князя Уладзіміра, у яго ёсць якіхсьці, так скажем, два перыяды яго жыцця. Гэта дахрысціянскі і хрысціянскі. Так вось той перыяд, пра які мы размаўляем, гэта да таго, як ён стаў хрысціянінам. Дахрысціянскі Уладзімір гэта даволі жорсткі чалавек, які вырашае ўсё сілай, і прычым робіць гэта, я б так сказала, не паліткарэктна. Што робіць Уладзімір? Уладзімір ідзе вайной на Полацк, і далей адбываецца вельмі трагічнае, так скажем,
рысы такія. Гэта што адбываецца? Рахвалод забіты, маці рахвалода забіта, жонка, прабачце, рахвалода забіта, сыны рахвалода забіты. Забіты ўсе, акрамя Рагнеды. Навошта ён гэта зрабіў? Справа ў тым, мужская лінія была забіта, значыць, для таго, каб не было працягу дынастыі па мужчынскай лініі. Ну, чаму ён забіў маці Рагнеды? Ну, можна такі, прабачце, такі чорны гумар, да? А хто ж хоча жыць з цёшчай, да? Но, тым не менш, трагічная гісторыя, і Рахвалод прымусам забірае Рагнеду ў жонкі. І што адбываецца далей? Далей Уладзімір пойдзе, ну, захоп, да, вось князем Владзімірам Полацка, пакуль што. І далей Уладзімір пойдзе паходам на Кіеў, будзе забіты Яраполк, і Уладзімір стане князем кіеўскім. У той час уся Еўропа, яна фактычна ўжо хрысціянская, і яна не хоча мець ніякіх стасункаў з варварскімі плямёнамі ўсходніх славян. І для таго, каб уліцца ў гэту хрысціянскую цывілізацыю Еўропы, князь Уладзімір, ён прымае хрысціянства. Ён прымае хрысціянства. Рагнеда у яго на той момант да прыняцця хрысціянства трэця жонка. Ён яе назваў Гарыслава, таму што ў тыя часы мянялі на імя жанчыны. Гарыслава трэцяя, адзіная князёўна. І вось я думаю, што цікавіўся хто з вас, то ведае, што Уладзімір пэўны час выбіраў, якую рэлігію яму прыняць. Ён знаёміўся і з іудаізмам, ён знаёміўся з ісламам, але спыніўся на хрысціянстве. І вось калі ўжо паўстала пытанне, што так, ён будзе прымаць менавіта хрысціянства па візантыйскаму ўзору у 988 годзе ў Херсанесе, умовай гэтай, скажем, акцыі, гэтага рашэння, гэта быў шлюб з візантыйскай прынцэсай Ганнай. Вось гэтая Візантыя, яна так шла скажем, за спиной у князя Владимира, да? Цікавая такая гістарычная калізія, таму што яго бацька быў жанаты на візантыйскай прынцэсе, і гэта прывяло да вельмі трагічных наступстваў асабіста для Владимира, да? Таму што ён застаўся без маці у выніку гэтага шлюбу. Ну, тым не менш, Владимир згаджаецца, вось, і ён прыняў хрышчэнне, і асаблівасцю прыняцця хрышчэння на землях усходніх славян гэта было тое, што спачатку хрысціліся князі, а потым насельніцтва. Ну, напрыклад, у адрозненне першых ранніх хрысціян, якія там у катакомбах маліліся і прыдумвалі таемныя знакі. І тут, канешне, паўстала пытанне, што рабіць з жонкамі, якія засталіся ад язычніцкіх часоў, таму што ў хрысціяніна можа быць толькі адна жонка. Гэта, так скажем, немагчыма шматжонства. Тыя князі, тыя жонкі, якія былі прывезены з ваенных паходаў, ім проста сказалі, што вы можаце быць свабодныя. А вось што рабіць з Рагнедай? Рагнедай, якая была князькага паходжання, якая ўжо нарадзіла на тот момант Уладзіміру, некаторыя кажуць, 6 дзяцей. Мы будзем казаць пра двух, гэта старэйшы Яраслаў і другі за ім Ізяслаў. І Уладзімір вырашае ехаць да Рагнеды сам. Ён прыязджае. Цікавыя вельмі адносіны паміж імі, калі мы можам так разглядаць нават праз такую далёкую гістарычную перспектыву, што гэта былі за адносіны, якія былі ў іх пачуцці адзін да аднаго, да? Таму што такі страшныя акалічнасці шлюбу, калі на тваіх вачах забіваюць усіх, усю твою сям'ю, і прывозяць, і ты становішся жонкай гэтага чалавека. Ну, тым не менш, я хочу, каб вы звярнулі ўвагу на той пакойчык, які намаляваны у
радзівілаўскім летапісу. Гэта не прыёмная зала, гэта не сталовая, гэта спальня. Гэта спальня. Уладзімір сказаў Рагнедзе, што яна можа выбраць любога з яго атачэння і выйсці за яго замуж. На што Рагнеда яму сказала: князёўнай была, князёўнай і памру. Ну і пасля гэтага яна робіць замах на князя Владзіміра. Па тагачасным законам, якія былі ў той час, муж павінен быў жонку, якая падняла на яго руку, забіць. Ну і Владзімір кажа, што ты тут заставайся, рыхтуйся, а я пайду. І ён пайшоў раіцца, што рабіць з гэтай Рагнедай. І калі ён вярнуўся, ён убачыў, што каля пакоя стаіць Ізяслаў с мячом у руках і кажа, што не думай, бацька, што няма каму тут маці бараніць. У летапісу напісана, што князь засмяяўся і пайшоў зноў раіцца. Ён ужо быў хрысціянін, ён уже не мог яе забіць. І было прынята рашэнне, што Рагнеда разам з Ізяславам вернецца на радзіму. Але вернецца не ў Полацк, а вернецца у спецыяльна пабудаваны для гэтага горад Ізяслаўль. Тое, што мы сёння з вами ведаем як Заслаўе. І вось у гэтым Заслаўі стаіць, на мой погляд, адзін з самых эмацыянальных гістарычных помнікаў у нашай краіне. Мы бачым вось гэтую кампазіцыю Рагнеда і Ізяслаў. Бачым Рагнеду, якая здымае з сябе карону, княскую карону, і бачым сына, які стаіць за спіной маці. Вось вельмі, калі ёсць магчымасць, паглядзіце вось на гэта, як ён прыкрывае ёй спіну ручкамі, трымаючы частку яе накідкі. І другая рука у яго сціснута ў кулак, да, што ён такі рашучы, ён гатовы абараняць маці цаной свайго жыцця. А што ж Яраслаў? Яраслаў, чаму не было Яраслава? Чаму ён не абараняў маці? Яраслаў быў хворы на ногі, ён амаль не хадзіў. Яго, ведаеце, яму нават такое наладзілі, калі б можна так сказаць, старажытны вазок інвалідны. Гэта было такое крэсла, падобнае на трон з драўлянымі коламі, для таго, каб ён мог перасоўвацца па тераму княскаму кіпскаму. І звалі гэтага Яраслава ў той час Яраслаў Кульгавы. Але вось гэтая сітуацыя, якая здарылася з маці, і што, так скажам, рашэнне бацькі, страсанула Яраслава, і ён стаў на ногі. Ну і потым, так скажам, стане ўжо Яраславам мудрым. І што цікава, вось Ізяслаў адправіўся з маці ў Заслаў. А Рагнеда было прынята рашэнне прыме манаства. Для яе гэта было абсалютна новы вопыт, то есть у яе не было вопыта хрысціянскага. І Рагнеда ў нас стане першай манахіняй ўсходняй Еўропы пад іменем Анастасія. І тут вельмі цікава, зноў жа, мы можам сказаць, падумаць пра адносіны Владзіміра і Рагнеды, таму што старэйшы сын Яраслаў застаўся ў Кіеве. І старэйшы сын Яраслаў будзе наступным князем Киева. Не сын ад візантыйскай прынцэсы, а сын ад Рагнеды. Чаму Уладзімір вырашыў так зрабіць? Мы можам з вами толькі меркаваць. У нас ёсць такая магчымасць, мы можам з вами падумаць, чаму ён мог так гэта зрабіць. Чаму ён мог пакінуць свайго сына, каб ён быў наступным кіеўскім князем. Можа быць, у тым ліку і таму, што ён, можа быць, добра памятаў,
што ён быў незаконна народжаным сынам і як цяжка яму прыйшлося ў Новгарадзе. І наогул, як цяжка гэта вось жыць у такім стане. І, можа быць, ён не хацеў такога лёсу для Ярослава. А можа быць, яны яшчэ і дамовіліся з Рагнедай, таму што на самой справе Рагнеда была па характару вельмі непростая. І самае простае вырашэнне праблемы з Рагнедай гэта няма Рагнеды, няма праблемы. Ну і можа быць, яны дамовіліся, што Ярослаў застаецца ў Кіеве, Рагнеда становіцца манахіняй, ніколі не прыедзе ў Кіеў, ніколі нічога не будзе рабіць, вось, і будзе жыць у гэтым заслаўлі. І Рагнеда яна так і зрабіла. Рагнеда не прыязджала больш у Кіеў, была чарніцай Анастасіі, і памрэ яна ў 1000 годзе. Сын Ізяслаў перажыве яе толькі на год. І ён памрэ ў 1001 годзе. Ну і ведаеце, трошечку хочу сказаць яшчэ пра Ярослава. У Ярослава была вельмі такая цікавая гісторыя, таму што у яго былі і сыны, і дачкі. І што робіць Ярослаў? Ярослаў пачынае выдаваць сваіх дачок замуж за прадстаўнікоў еўрапейскіх манархічных дамоў. Напрыклад, Елізавета – гэта каралева Нарвегіі і Даніі, Анастасія – гэта каралева Венгрыі, і, канешне, самая вядомая – гэта Ганна Ярослаўна, каралева Францыі, жонка Францыска I. Цікавая з ёй гісторыя вельмі, таму што яе рыхтавалі да гэтага шлюбу. Яна вучыла мову. Наогул, яны былі ўсе адукаваныя барышні нашы, умелі чытаць і пісаць. Так вось, яны вучылі мову, і Ганна Ярослаўна, мы больш ведаем пра яе, таму што яна пісала лісты свайму бацьку. Пісала лісты, у якіх яна апісвала, што як яе прынялі насцярожана, усе прызналі, што прыгожая, насцярожана, а потым былі шакаваны французы тым, што яна можа размаўляць, больш-менш, але зразумела па-французску, і што яна ўмее чытаць і пісаць. Таму што яе муж Францыск I, у тыя часы, калі яна прыехала, ён мог толькі напісаць сваё імя пад каралеўскай граматай. Яму зачытвалі тэкст гэтай каралеўскай граматы, і ён падпісваўся толькі Францыск I. Канешне, гэта быў шок для Ганны, і з другога боку гэта быў шок для французаў. Чаму я вам пра гэта кажу? Таму што у дамах Нарвегіі, Венгрыях, якіх былі манархічныя, і Францыі у генах ёсць беларуская кроў Рагнеды, князёўны нашы. То есть вось недзе ў генах гэтых монархічных дамоў і вось праз Рагнеду мы маем вельмі шмат супадзенняў па ступені радства, па крові роднай. Вельмі не так часта мы пра гэта задумваемся, да? Што ж Ізяслаў? Ізяслаў увойдзе ў гісторыю як чалавек, які адновіць незалежную полацкую дынастыю Ізяслававічаў, гэта ўжо унук Рагвалода, увойдзе ў гісторыю як князь-кніжнік, увойдзе ў гісторыю як чалавек, які ў 992 годзе утворыць полацкую епархію, і гэтая дата будзе лічыцца датай прыняцця хрысціянства на Беларусі. І Ізяслаў пакіне нам першы прыклад пісьменства на тэрыторыі Беларусі, гэта віслая пячатка князя Ізяслава. Знайдзена на Новгарадзе, але вось яна як выглядае. Вось мы з вами бачым першы прыклад пісьменнасці на беларускіх землях. І гэта звязана з іменем князя Ізяслава. Наступны князь, гэта сын, некаторыя кажуць, што не Ізяслава, гэта Брачыслаў.
Брачыслаў і вельмі цікава адносіны з дзядзей, кіеўскім князем Яраславам, таму што ён змагаецца з ім за волакі. Што такое волак? Волак гэта месца найбліжэйшага звужэння рэк, па якім перацягваліся лодкі. Справа ў тым, што праз нашы землі праходзіў пуць сварагаў у грэкі. Гэта па рэках. І ну, мы разумеем з вами, што ёсць такія пэўныя месцы. Вось князь Ізяслаў у нас, да, секера, хачу, можа быць, ну да. Ёсць такія месцы, дзе нельга пераплыць з адной рэчкі ў другую. І вось там і з'яўляліся гэтыя волакі. Мець волакі было вельмі выгадна, таму што за тое, што гэтыя лодкі перацягваліся, бралася ці плата, ці частка тавара. Ці была магчымасць у гэтых гандляроў, якія прыязджаюць, не плаціць? Ну, не было. Не хочаш? Стой. Ніхто, калі ласка, табе не перашкаджае, можаш плыць назад. Можаш шукаць які-небудзь іншы шлях, да? Але у большасці сваёй, канешне, ніхто нічога не шукаў, аддавалі ці частку тавару, ці плацілі грыўнамі, да, вось такімі срэбнымі сліткамі. І вось менавіта за гэтыя волакі Брачыслаў ваяваў са сваім дзядзькай Яраславам Мудрым. Перш за ўсё, канешне, ён ваяваў з Новгарадам, таму што там заходняя дзіна, там больш, так скажам, бліжэйшы, так скажам, сусед. Аднак у 1021 годзе кіеўскі князь Яраслаў Мудры вырашыў дапамагчы князю Новгарада, і адбылася бітва на раке Цудоме паміж дзядзяй і племяннікам. Вось, і у выніку гэтай бітвы, хочу паказаць, да, у выніку гэтай бітвы у склад Полацка увайшлі два горады. Гэта Віцебск і Усвяты. Вось. Што яшчэ засталося ад Брачыслава? Гэта Браслаў, гэта горад, які ён быў закладзены па яго, скажам, прапанове, ну і нават цэлая назва на поўначы Беларусі нам прыгадвае пра князя Брачыслава. Гэта Браслаўскія азёры. Гэта у нас Брачыслаў. Гэта быў час, зноў жа кажу, калі было даволі шмат ваенных сутыкненняў, і аб гэтым нам кажуць шаломы і стрэлы. Шаломы насілі князі, таму што гэта была даволі такая, не танная рэч. Ну, гэта будзе крышачку пазней, але, напрыклад, адна пальчатка, якую надзявалі на пальцы, вось каб былі ўсе пальчыкі, відаць, да, такая кальчужная пальчатка, яна каштавала вёску. І таму, вось, звярніце ўвагу, шмат у каго нават былі не пальчаткі, а рукавічкі. Ці толькі адзін палец, вось, а ўсе астатнія былі скрытыя. Таму што, каб зрабіць такую паўнавартасную пальчатку, трэба было заплаціць вёску. Гэта вельмі дорага было. Таму вось шаломы і першапачаткова кальчугі гэта была вельмі дарагое ўзбраенне, якое, ну, далёка не ўсе маглі сабе дазволіць. Ну, вось як выглядае пячатка Ізяслава. Вось такая вось больш прыблізна. Ну, а калі мы з вами будзем казаць о сярэднявеччы, і ўжо кажам о сярэднявеччы, то бітвы сярэднявечча вельмі жорсткія. Не было добра гэта ці дрэнна зброі, якая абстраляла кулямі. Гэта былі лук, стрэлы і баявыя сякеры. І мы можам з вами сабе толькі уявіць, якія цяжкія параненні былі нанесены гэтымі сякерамі. Таму што вось такія раны, якія вось наносяцца сякерамі, яны спецыфічныя. Як правіла, яны такія глыбокія, з нероўнымі краямі, вельмі часта туды можа трапіць інфекцыя, і яны вельмі складана загойваюцца. Ну,
Гэта, канешне, такая зброя, ну, вельмі небяспечная. Ну і тым не менш, мужчыны былі не толькі ваяўнічымі, але і брутальнымі, але ўсё ж такі любілі сваіх жонак. І вось час ад часу іх рабілі ім падарункі, і вось можна было барышні сваёй вось такі вельмі каштоўны падарунак. Гэта пацеркі з-за шкла, якое пакрыта золатам. Вось таксама рознага выгляду, паглядзіце, рознага выгляду і формы гэтыя бусінкі, але кожная з іх, скажам, нягледзячы на памер, яна пакрыта золатам. Гэта пачатак 11 стагоддзя. Гэта якраз часы, пра якія мы з вамі размаўляем. Ну і наступны князь, гэта самы знакаміты князь, гэта Усяслаў Чарадзей, Усяслаў Брачыслававіч. Вельмі цікавая асоба, я яго называю Гарры Потэрам нашай гісторыі. А чаму я яго так называю, да? Я вам сёння не скажу, таму што вам будзе нецікава на наступны раз. На наступны раз мы ўжо пачнём з таго, як будзем ужо размаўляць пра Усяслава Чарадзея, Усяслава Брачыслававіча. Вельмі цікава. Дякуем большое, дякуем. Дякую, вы нас пашыраеце наш кругагляд. Ой, дзякуй вялікі, мне прыемна. Буду са страшнай сілай рабіць гэта і далей. Жадаю вам добрага тыдню і да сустрэчы. Спасибо. Спасибо, да.